Прывітанне, мяне зовут Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу прэфектуру Вакаяма. Сёння наша мама вырашыла ад нас адпачыць, і я яе добра разумею. Вось таму такі бацькоўскі дзень атрымоўваецца. Будзем вам паказваць прэфектуру Вакаяма. Гэта пасёлак Кусімото, не так далёка ад курорта Ширахама, про які я ўжо рабіў асобны ролик. Калі вы любіце курортную тэму, пляжную тэму, паглядзіце. Хлопцам асабліва спадабаецца. Дык вось тут таксама шмат турыстаў, таму што калі верыць вось гэтаму надпісу, гэта самае паўднёвае месца на востраве Хонсю. Остров Хонсю – гэта асноўная частка Японіі. За спіною Ціхі акіян, паўднёве толькі Філіпіны. Гэта нічога не значыць, просто хацеў пафосна неяк пачаць. Насупраць стаіць вось такая вежа, дзе можна атрымаць сертыфікат аб наведванні гэтага месца, купіць нейкія сувеніры, падняцца на дах, дзе ёсць круглая пляцоўка агляду, ну і паесці. Знайшов? Анька, што мы ідзем глядзець? Эй. Маяк. Маяк. А ўжо і прыйшлі. Обезьянка. Дарэчы, што за сцяг? Ведаеш? Сцяг якой краіны злева? Турція. Турцыя, правильно. Нешта ведае. Гэты мемарыяльны комплекс мы знайшлі выпадкова. Ён тут так схаваўся на острове Аушима. Вось гісторыя цікавая, але сумная. У канцы 19 стагоддзя турэцкі карабель вяртаўся з Йокогамы, дзе прабыў 3 месяцы з дыпламатычнай місіяй, і вось тут, каля гэтага вострава, патануў. 580 чалавек загінула, але 69, дзякуючы дапамозе жыхароў пасёлка Кусімото, удалося выратаваць. Мясцовыя паставілі тут нейкі мемарыяльны камень, і калі Ататюрк, гэта прэзідэнт першы Турцыі, а не аэрапорт, ну это так, на усялякі выпадак. Вось калі ён даведаўся, што сюды прыедзе імператар Японіі, прыказаў сваім пабудаваць нармальны мемарыяльны комплекс, ну, каб сорамна перад манархам не было. І вось пабудавалі. Таму тут таксама ёсць помнік самому Ататюрку, які глядзіць у бок Турцыі. Таксама тут ёсць турэцкі рэстаран і музей пра гэтай вось падзеі. Але зараз у дзяцей такі настрой, што іх проста ў музей не пусцяць. Цікава, што тут недалёка, мабыць, кіламетр ці 2. Дзякуй, што ў кадр попала. Дякую. Так вось, стаіць мемарыяльная зала япона-амерыканскаму сяброўству. Таму што ў 791 годзе сюды прыплылі 2 гандлёвых амерыканскіх карабля, і гэта быў першы такі кантакт паміж Японіяй і Амерыкай, які быў зафіксаваны дакументальна. Разбудить? Ну давай. Юрий!
Абрубон. Все, молодший науковий сотрудник пішов відпочивати. 5 хвилин полет нормальний. Ми зараз каля головної славутості Кусімото Хасігуй-Іва. Що значить скали Хасігуй? Ось лінія прикладно 850 метрів. Вельми цудовно, пригожа. Брудно, звісно, але ми все одно поспробуємо погуляти. Чиз! А у камеру поглядеть. Фух, стомился. Спякотно, тяжко. Короче, я пакуль адпачываю, расскажу вам легенду, якую рассказывают усім тут турыстам. Прыкладна ў 8 стагоддзі мясцовыя хацелі пабудаваць мост да вострава Ушыма, але мясцовы монстр увесь час бурыў у гэтую всю справу. Таму яны папрасілі вядомага буддыйскага монаха пабудаваць. Ён паразмаўляў з монстрам, і монстр згадзіўся, але з адной умовай. Ён не разбурыць, калі гэты монах пабудуе за адзін дзень і адну ноч да першага крыка пеўня. І каб было сумленна, даў яму моц 100 коняў. І гэты монах так пачаў працаваць старанна, што монстр крыху спужаўся і пайшоў на хітрасць. Стаў крычаць як певень. Ну, монах падумаў, што все, час скончыўся і ось так пакінуў мост не пабудаваўшы. Вельмі прыгожа. Дарэчы, гэты рэгіён яшчэ знакаміты тым, што тут можна пабачыць кітоў і дельфінаў. Ну, не тут каля берага, але і далёка плыць не трэба. Мы сёння на дельфінаў і русалак глядзець не будзем, поедем глядзець на самы высокі вадаспад. Ну а гэта вадаспад Начи. Вышыня 133 метры. Ёсць у Японіі вышэй за 500 метраў, але гэта лічыцца вышэйшым вертыкальным вадаспадам, які не з'яўляецца каскадам. Уваходзіць у спіс 3 самых прыгожых вадаспадаў па версіі старажытных японцаў. Збоку здаецца, што струмень зусім слабы, але выдатак вады складае тону на секунду, а глыбіня басейна 10 метраў. Так што лепш тут душ не прымаць. Над вадаспадам вісіць семінава, святая вяроўка, якую мяняюць двойчы ў год падчас храмавага свята. Без машыны, на жаль, дабрацца сюды складана. Таксама тут знаходзіцца сінтаісцкі комплекс. Ціхае месца, ну, калі не лічыць гук вадаспада, да якога маім дзецям інтарэса не было.
А у нас уже наступный день и супротилеглый край префектуры Вакаяма. Мястечко Юра. Так, наш Юра у Юры. Смешно, что у Японии имя Юра жаноче. И бывает, что японцы здивленно на нас глядять, коли я клишу Юра на улице. Ого! А что там? А что там? А там белые скалы. Место называется Широсаки. Место невеликое, але вельми пригожее. Идем. Вот. Обещали 94% дожди. И вчора, и сегодня. Бачите, які дожди, так? Ні водного облачка. Ух, спекота. Анька, ну як ти там? Альпинистка моя, скалолазка моя. Ну-ка давай, пис, покажи. Пис! Еще тут есть автокемпинг. Такая маленькая Швейцария. Древесные домы, белые скалы. А еще тут есть крыху океана. Крыху, потому что купаться нельзя тут. Ну, походить, кажется, можно. Я ще хотел сегодня поехать на Коясан, это такая священная гора, духовный центр Вакаямы, ну, але зараз не до храму. Короче, коли вам сподобалось это видео, подобайка, коммент, и подпишитесь, коли ласка, бейте в звон. Ну, а покуль.